залежыць, у гэты час мы з вами распачынаем чарговае фальклорна-гістарычнае падарожжа. Увесь чэрвень будзем занатоўваць прыгожыя русальныя абрады. Гэта наперад у мінулае, кіруемся на Любаншчыну, давайце і вы з намі. Да была мамка рада, як сына родила, а ще це надороднейшая, як його оженил. Як його женила, дневих не дождал. Я ж тебе невихна ждала и ни год, ни два, чтоб ты меня мамкою назвала. Мы уже приехали. Гэта поселок под Любанью, які называется Сосны. Я даведаюся сёе-тое з яго гісторыі, і разам мы будем сачыць за абрадам, які адмыслова для нас тут зладзяць. Мінуў пэўны час з моманту нашага падарожжа ў Сосны Любанскага раёна. З народнай песняй, запісанай там, ужо адбыліся пэўныя змены. І сёння на вашых вачах яна трансфармуецца яшчэ больш. Працаваць над новым абліччам будзе спявак, кампазітар, аранжыроўшчык Сергей Сухамлін. Найперш крыху пра яго. Сергей Сухамлін кар'еру эстраднага кампазітара, аўтара і прадзюсара пачынаў, калі браў удзел у стварэнні праграмы беларускага тэлебачання «Тэлебом». Уваходзіў у склад беларускай дэлегацыі падчас удзелу Паліны Смолавай у Еўрабачанні 2006. Аўтар музыкі да фільмаў, серыялаў і спектакляў, а таксама 4 мюзіклаў «Галоўная елка краіны». Супрацоўнічае са многімі беларускімі выканаўцамі. З'яўляецца ганаровым грамадзянінам гарадоў Каменец і Салігорск. Ой, Люшеньки, 100 рублев, знаешь ли. Девки с луга и шли, 50, знаешь ли. Девки с луга и шли, 50, знаешь ли. Ой, Люшеньки, 50, знаешь ли. Ой, Люшеньки, 50, знаешь ли. Не кумились, не сварились, не кумились, не сварились. Ой, Люшеньки, не сварились. Ой, Люшеньки, не сварились. Покумились, посварились, раскумились, рассварились. Ой, Люшеньки, рассварились. Ой, Люшеньки, рассварились. Ой, Троица Святая Богородица, ой, Троица Святая Богородица, что посеяно усё, хай зародится, что посеяно усё, хай зародится. Девки в луг пошли, 100 рублев, знаешь ли, девки в луг пошли, 100 рублев, знаешь ли. Ой, Люшеньки, 100 рублев, знаешь ли. Ой, Люшеньки, 100 рублев, знаешь ли. Гэтым разам мы ў пасёлку Сосны Любанскага раёна. Пра тое, чаму паселішча так называецца, існуе прыгожая легенда.
Паводле запісу мясцовага краяведа Ніна Даўца ішлі некалі па лесе вандроўныя музыкі. Заўважылі 3 высокія сасны, ды зрабілі з іх скрыпкі. Атрымаліся яны цудоўныя, чароўныя, варта крануць струны, самі граюць. Але граюць толькі музыку журботную. А калі паспрабавалі скрыпакі штосьці весялейшае, скрыпкі змоўклі. Раззлаваліся старцы, ды як лупянуць скрыпкамі хто аб вугал, хто аб печку. Хацелі сабраць трэсачкі, а яны пераўтварыліся то ў слёзы, то ў кроў. І пайшлі тады музыкі сваёю дарогаю. А на тым месцы, дзе яны разбілі свае скрыпкі, пачалі сяліцца людзі. І паселішча сваё назвалі Сосны. Ой, яблонька наша, ой, яблонька наша, Боже милый, доколь ты стоя? Ой, стою я лето, ой, стою я лето, Боже милый, стою я другой. А на третье лето, Боже милый, галёма пущу. Галёма пущуся, Боже милый, листом обовью. Ой, Леночка наша, Боже милый, доколь ты гуля? Ой, гуляю лето, ой, гуляю лето, Боже милый, гуляю другой. А на третье лето, Боже милый, косками пущу. Косками пущуся, Боже милый, слезками залью. Крыху патлумачу для недасведчаных. У межах народнага календара русальны тыдзень прыпадае на сёмуху ці троіцу. Гэта час, калі русалкі пануюць на зямлі. На троіцу жанчыны ў Соснах у першы раз абыходзілі вясковую вуліцу з русальнымі песнямі. Мы абавязкова паслухаем іх далей адразу пасля таго, як паназіраем, як ідуць справы ў Сергея Сухамліна. Ну что, по балансу как там, нормально? По балансу все нормально. Единственное, что мне, наверное, нужно все-таки сделать фонограмму чуть-чуть потише, потому что я плохо слышу себя. Не вопрос. Ну что, с первого куплета начнем. Да поехали. Поехали, да. Боже милый, най булочку
Мы по-ранейшаму ў пасёлку Сосны Любанскага района. У 1927 годзе пасля меліяратыўных работ на Мар'інскім балотным масіве быў створаны саўгас Мар'іна. У 29-м яго перайменавалі ў саўгас дзесяцігоддзе БССР. Пазней тут нават пабудавалі 6 двухпавярховых дамоў па 8 кватэр і электрычную станцыю «Лакамабіль» на 120 кілават. У 30-е гады 20-го стагоддзя ў Соснах працавалі цагляны і маслабойны заводы, хлебапякарня, млын. У гэты ж час наркамземам Беларусі тут створаны вячэрні рабфак, філіял Горкаўскага інстытута харчовых культур. Класік беларускай літаратуры Янка Купала ў сваім творы «Над ракой Арэсай» напісаў пра пасёлак Сосны такія радкі. Саўгас – горад не мястэчка, ніякі там Любань. Лад, парадак, люду поўна, нават глянуць люба. Вяртаю вас у часе і прасторы ў мінскую студыю. Як вы бачыце, русальны тыдзень быў багаты на абрады і звычаі. Сяляне ўсе свае дзеянні скіроўвалі на тое, каб абараніцца ад шкоды, якой маглі нарабіць русалкі. Спадзяюся, мы таксама яе пазбегнем. Зробім перапынак, каб паназіраць за работай у студыі гуказапісу. Так, ну Записали? что, да, первый куплет записали. Сейчас пропишем еще второй куплет, потом что-нибудь придумаем. Здесь такие не очень удобные для меня вот пару слов. 50. Но я попробую как-то. Ну что, там сейчас, наверное, пачка многоголосия надо подписать. Была такая идея. Да, я считаю, что здесь, поскольку песня народная, и там поет очень много-много участниц, я думаю, что мы пропишем здесь унисончики пропишем и подпишем туда вниз пачку. Боже милый, за Люба гайду, за Люба гайдучи, за Люба гайдучи, Боже милый, постелю селю, постелю.
четвертые подушки, четвертые подушки. Боже милый, там полягут дошки. У Вялікую Айчынную вайну пасёлак Сосны быў часткова спалены нямецка-фашысцкімі захопнікамі. А ўвогуле Сосны вядомыя з 19 стагоддзя як урочышча ў Лясковіцкай воласці Бабруйскага павета. У 1886 годзе уласнасць пана Плышэўскага. Напрыканцы 19 стагоддзя Сосны гэта хутар, дзе маецца 2 двары і 13 жыхароў. Дарэчы, у Любанскім раёне 2 пасёлкі Сосны. Каб не блытацца, іх называюць Сосны-1 і Сосны-2. Дарэчы, мы гасцявалі ў Соснах удзень, а зазвычай усе народныя святкаванні ладзіліся ўвечары. Цэлы тыдзень абыходзілі надворкі, вадзілі траецкі карагод на скрыжаванні дарог. Што далей будзе адбывацца ў вёсцы, мы даведаемся, калі вернемся туды пасля невялічкага перапынку. А что у нас тогда в 3-м куплете? Я думаю, что мы сейчас запишем, да, последний куплет, а потом уже наверх наложим. Ну что, может быть, как-нибудь разукрасим песню? Есть ли какие-то предложения, может? Мне кажется, надо эту песню подкрасить с какими-то эффектами вокальными. Девчонка в гости к вам приехала, не разжите, девки, хлопцы, отбивать!
девки сбилась, я на курсах не была, спевать не училась. Ну что, вас устраивает уже? Да, все хорошо. Единственное, вот этих фишек понаставить там. Послушаем тогда в аппаратной. Вось і наблізіўся да фіналу папярэдні этап русальнага тыдня ў Соснах. Дарэчы, праз пэўны час мы завітаем у іншую вёску на Любаншчыне і ўбачым ягоны працяг. Пакуль жа ацэньвайце, як атрымалася ў Сергея Сухамліна перарабіць на сучасны лад народную песню. Ну а наступным разам у Хойніцкім раёне мы зладзім провады русалкі. Завітвайце, буду чакаць. Девки с луга шли, девки с луга шли, девки с луга шли, девки в луг пошли, девки в луг пошли, девки в луг пошли, 100 рублей, знаешь ли, девки в луг пошли, 100 рублей. Знаешь ли, ой, да, Валюшеньки, 100 рублей, знаешь ли, ой, да, Валюшеньки, 100 рублей, знаешь ли. 100 рублей, 100 рублей, 100 рублей, 100 рублей. Знаешь ли, девки с луга шли, 50, знаешь ли, ой, да, Валюшеньки, 50, знаешь ли, ой, да, Валюшеньки, 50, знаешь ли. Не кумились, не сварились, не кумились, не сварились, ой, да, Валюшеньки, не сварились, ой, да, Валюшеньки, не сварились. Раскумились, посварились, раскумились, посварились, ой, да, Валюшеньки, раскумились, ой, да, Валюшеньки, посварились, ой, Троица Святая Богородица, ой, Троица Святая Богородица, что посеем, хай все зародится. Что посеем, хай все зародится.